Увага кіраўніцтва краіны зноў накіравана на вёску Альшаны з Толінскага района. Зусім нядаўна тут за рабочым візітам пабываў прэзідэнт Беларусі. І вось новая сустрэча. Кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Владзімір Макей, выконваючы даручэнне Александра Лукашэнкі, правіў прыём грамадзян па асабістых пытаннях. Якія хвалючыя тэмы ўздымалі альшанцы, даведаемся з першага матэрыяла выпуску. Каля 40 чалавек за 5 гадзін прыняў кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Беларусі Владзімір Макей падчас знаходжання ў Альшанах. Першымі на прыём запісаліся самыя вядомыя мясцовыя жыхары, уладальнікі ўласных фермерскіх гаспадарак браты Грыбы. Мы просим, чтобы где-то чуть повыше дали вот для нас земли. Не обязательно, допустим, если в Ольшанах не можно, то рядом у нас километр от нас Остаминский колхоз, как говорится, Остаминцы мы знаем, там другие колхозы, они думают присоединять. Мы хотели хоть что-то нам выделить вот на очень что сам. Сколько гектар? Вы там написали сначала 500, потом 1450. Сколько можно? Хоть 100-200, но я, допустим, посчитал бы и 300 вот сейчас. Потому что у меня, допустим, материал есть. Зямельнае пытанне надзвычай вострае не толькі для альшанцаў, але і для ўсёй давыдгарадокскай зоны. Рэгіён гэты пераважна трымаецца на прыватнай сельскай гаспадарцы. Таму зямля патрэбна ўсім і заўсёды. Але адна справа знайсці незаняты гектар і зусім іншая даць у карыстанне 1000. Вырашэннем праблемы размеркавання земельных участкаў шчыльна займаецца Толинский райвыканкам. С учетом того, что здесь нет фонда перераспределения, мы подобрали землю на территории Видиборского сельисполкома. Мы предлагаем вот 300 гектаров земли к этому зданию, чтобы потом яблоко не возить, не нести большие транспортные расходы, но перемещаться туда и там заниматься выращиванием этих яблок. Аналогично было предложено Михаилу Васильевичу на территории Плотницкого сельисполкома 170 гектаров мы, образно говоря, предварительно так отвели, ну что возможен вариант отвода вокруг цеха завода литейного оборудования Кузлемаш. Площадь этого хранилища или цеха где-то порядка 2500 метров квадратных. Нягледзячы на прапанову мясцовых улад распрацоўваць менавіта гэтыя напрамкі, альшанскія бізнесмены згаджацца не спяшаюцца. Упэўнены, зямля пад прыватны сад знойдзецца і паблізу ад Альшан. Сваё рашэнне прапанаваў Владзімір Макей. Можем предложить президенту, конечно, вариант привлечь все там землестроительные службы, комитет госконтроля, хотя знаю, комитет госконтроля приезжает. Можем провести четкую инвентаризацию всех, вот, как вы говорите, земель, которые могли бы быть использованы под фермерское хозяйство. Чтобы вы видели перспективу, что там вот максимум, что может быть выделено, это здесь 300 гектар, здесь 200 гектар. У ходе прыёма былі ўзняты не толькі пытанні землекарыстання, цікавіла альшанцаў і добраўпарадкаванне вуліц, падвядзенне прыроднага газу. Ніводны са зваротаў не застаўся без увагі. Падчас разгляду былі дадзены адпаведныя даручэнні кіраўнікам службы і ведомстваў. Акрэслены і тэрміны іх выканання да сёлетняга кастрычніка. Увосень Альшаны зноў плануе наведаць прэзідэнт краіны.